Другі дзень навенны. З жыцця святой Рыты. Пасля хросту Рыты, калі яна спала ў калысцы, некалькі дзён запар белыя пчолы збіраліся ў яе на вуснах і адкладалі ў яе рот салодкі мёд. Гэтым яны не чынілі ніякай крыўды дзяўчынцы. Адзін з жыхароў вёскі, які ўбачыў, як гэта адбывалася, паспрабаваў сваёй параненай рукой адагнаць пчол ад дзіцяці. В гэты момант яго хворая рука цудоўным чынам аздаравілася. З 14 гадоў святая Рыта марыла распачаць манаскае жыццё ў кляштары. Аднак, будучы паслухмянаю волі сваіх бацькоў, каб зноў жа стаць прыкладам для замужніх жанчын і маці, яна выйшла замуж за жыхара іх горада Паўла Манчіні, які належаў да ваяўнічага і магутнага сямейнага клану. У мужа святой Рыты быў жахлівы характар. Яго баялася ўся ваколіца, але жонка сваёю пяшчотаю і дабрынёю змяніла сэрца мужчыны, з якім пражыла 18 гадоў. У іх нарадзілася двое дзяцей-блізнят – Чакома і Паўла Марыя. З літаніі да святой Рыты. Святая Рыта, прыклад лагоды і пакоры, маліся за нас. Святая Рыта, узор паслухмянасці і адрачэння, маліся за нас. Святая Рыта, узор цярпялівасці і прысвячэння сябе Богу, маліся за нас. Святая Рыта, аздоба ордэна Аўгусцінаў, маліся за нас. Малітва ахвяравання навенны праз заступніцтва святой Рыты. Святая Рыта, апякунка ў цяжкіх справах, заступніца ў безнадзейных сітуацыях, цудоўная зорка святога касцёла, люстра цярплівасці, пераможца злога духа, лекарка хворых, суцяшэнне засмучаных, узор сапраўднай святасці, любімая абранніца Езуса Хрыста, пазначаная цернем сцярнёвай кароны укрыжаванага збаўцы. Усім сэрцам ушаноўваю цябе і прашу, маліся за мяне, каб ва ўсіх жыццёвых сітуацыях я навучыўся прымаць Божую волю. О, святая Рыта, прыйдзі мне на дапамогу і ўчыні, каб я спазнаў вынік тваёй апекі, каб былі пачутыя мае малітвы каля трона Божага. Выпрасі для мяне ласку ўмацавання ў веры, надзеі і любові, шчырага праслаўлення беззаганнай Панны Марыі, а таксама тыя ласкі, аб якія пакорна прашу Бога праз тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. Учыні, каб перамогчы ўсялякія перашкоды і спакусы, я мог калісьці дасягнуць неба і там дзякаваць табе і вечна радавацца разам з табой. Годная хвалы святая Рыта,
Ты пажадала цярпець разам з Езусам Хрыстом укрыжаваным. Выпраси для нас у Бога вялікую ласку, каб паслухмяныя Божай волі мы годна зносілі ўсе выпрабаванні і цярпенні нашага жыцця. Амén.